Прывітанне, мае шаноўныя гледачы, паглядзіце на гэты цудоўны ўзыход сонца. Я спадзяюся, вы радыя пачатку новай серыі. Пакуль вы глядзіце адбіўку, падпісвайцеся і ставіце падабайку, мы пачынаем. Итак, як вы разумееце, зараз мы знаходзімся на тэрыторыі замку, дзе ў нас, дарэчы, яшчэ адна задача ёсць, але гэта не тая задача, якую я б хацеў зараз зрабіць. Чаму? Дык проста таму, што у мяне, па-першае, ёсць жаданне зрабіць адную задачу, даволі доўгую. Я спадзяюся, там яна азначана, нібы яна даволі доўгая, пры гэтым мае найбольшую колькасць этапаў працы. Вось, менавіта гэтым мы зараз і зоймемся. Адзінае, толькі я хачу сесці ў менеджерскую машыну сваю, так? Перайсці на мапу, знайсці тую задачу, а гэтая задача, вось яна, дарэчы. Стоп, не тое. Вось гэтая задача. Дом для адной сям'і. Карацей, 9 этапаў, duration 4. Таму мы бяром, акцэптуем і пачынаем з дозера. Ведаеце што, давайте спачатку мы адвязем нашу машыну менеджерскую на гэты склад наш, дзе мы возьмем бульдозер, потым на бульдозер ўжо перанесемся на месца працы. Таму, як заўсёды, не губляем час, а проста едзем пад добрую музыку. Мы уже подъехали, тут, дарэчы, зусім недалёка было, просто паркуемся. Вот так. Ты запаніся, боже ты мой. Дзіўна. Карацей, усё гэта дзіўна працуе. Так, мы шукаем наш бульдозер. Наш бульдозер, які нам патрэбен, каб распачаць нашы працы па будаўніцтву гэтага дома. Ён знаходзіцца... Вось гэта лёс. Ён знаходзіцца ў самым канцы нашага аўтапарка. Так, таму мы проста сюды уваходзім. Чаму ты не уваходзіш? Уваходзь. Тэлепартуемся на месца працы нашае. Так, па-першае, нам трэба ўсё гэта выраўняць. І я спадзяюся, вы ведаеце, што зараз адбудзецца. Паехалі. Дзіўна, конечно, ён перамяшчаўся ў апошні момант, але так, яшчэ ад'ехаць, добра. Ага. Трэба зараз прытрамбаваць гэта ўсё. Ну, добра, няхай сабе. Так, па-першае, трэба перамясціцца на наш склад, так бы мовіць, і зараз перасесці ў кампактоўшчык ці трамбоўшчык. Так, вось ён. Адразу туды ляцім. Ось, і пераязджаем і робім нашу справу.
поднимается и переносится на нашу пляцовку Складовську. Затем пересідать у наш грузовик, який привезе зараз гравій, правда ж нам треба гравій? Так, нам треба гравій, тому просто переносимся на вытворчесть гравійну і там протягиваем як засоби під музику. Так, добре, что привезли уже все, и трудно, что пришлось это робить уже на 2 раза запад. Все это покидаем тут, это остается, а нам треба что сделать? Упаковать, утрамбовать гэты гравий. Так, это сол компактор у нас робить, правда ж? Переносимся сюда. Так, переносим, перенеслися, и сесть треба знову на наш компактовщик. Поехали. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. Так, ну это не серьезно, коли ось такі праці у нас маленечкі зовсім, а протяглості просто на хвилина навчина. Так? То это не серьезно. Что у нас? Треба перевірити зараз матеріали, добре. Поехали на наш склад, поставим компактор, потому что он больше не потребится, мне подается. И рассажаемся у машины с долгим причепом. Вот все это. Летим у крана. Так, это крана. Як засады, закупаемся, отвозим. Потом, я так разумею, придется взять кран, поставить там недзе побач. Ну, скажу, все это памятайте и пригадывать вам несколько разов не треба. Тому хутенько починаем, поехали. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Нібы на гэтым усё. Я спадзяюся, што на гэтым будзе ўсё, таму мы адсюль выходзім. Як заўсёды, камера проста цудоўная. Так, спачатку мы распакуем гэты груз, які ад нас просяць. Так, выдатна, нам трэба заліваць бетон, для гэтага ў нас ёсць усё патрэбнае. Мы зараз перанесемся вось на гэтай машыне на склад. Так, дзе наш склад? Вось ён. Адсюль мы пераскочым адразу наш бетонавоз, які адразу ідзе з буслом. І на ім туды. Так, мы на месцы, добра. Давайте по доброй музыку, зараз скончым і гэтую. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through? Оп, хотенько справились и правда. Складаемся. Складаемся и правильно, да. Потому что я заблокался уже так. Мне подается некие стены, магчыма будуць, ці жытловыя гэтыя будынкі яны будуюць просто з кардону. Хто іх ведае, правда? Гэта тэхналогія заходняя. Гэта мы прывыкшыя да таго, што ў нас усё з бетону і цэглы. А тут, магчыма, ўсё інакш. Так, раскладаем гэтае. О, Валера, ясна, ты паглядзі толькі на гэта. Так, гэта ў нас будзе гараж, правда ж? На іншае гэта і не падобна. Добра, зараз пакладзем гэтыя 6 пакункаў на свае месцы і працягнем. Так, прибираем отсюда наш кран, готово. Зараз треба знову розложити, розкласти, розкласти цеглу разом з раствором, правда? Ну, типу, він одразу замішає, тут розкладе.
Одна сцена готовая, другая сцена тут. Цікаво, чому на 4 палети цегли потрібно всього 2 палети цементу. Це я насправді так працює. О, і все готово. Опа. Так, гэта яшчэ не все. О, перекрыццё, правда? Ось так. І гэта, дарэчы, глядзіце, недзе трэба ўзяць будзе панелі. Вось яны тут. Ну што ж, сядаем у наш кран, працягваем нашу працу плённую. Я згадал правильно, что нам еще спотребится бетоновоз наш, тому мы одразу перескакиваем у его. Так, и заливаем подлогу на другим поверсе. Ось і вся праця, як кажуть, на гэтым месцы. Так, мне падаецца, зараз трэба будзе проста гэта перакінуць наверх, і там уже будзем будаваць крышу. Хутчэй за ўсё нам не спатрэбіцца больш бетонавоз, але як заўсёды на усялякі выпадак, чаму б не пакінуць яго тут, правда? Так, зараз перамяшчаемся зноў у наш кран і перацягваем тое, што ў нас засталося на пляцоўцы. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Тут хіба што ўсё, правда? Спадзяюся, вы заўважылі то, што нам прыйшлося зноўку ехаць у краму. Мне гэта не спадабалася, бо мы выкарыстоўвалі
Ну, добрая машина для того, каб не займацца гэтым двойчы, але ну, у гульні быў свой погляд на гэта. Давайте распакуем гэтыя пакункі, як заўсёды гэта будуць сцены другого паверху. Так і ёсць. І гэта наступнае. Так, добра, трэба сябе прыбраць з гэтай зоны. Ага, што робім? Яшчэ раз распакоўваем. Так, і гэта перакрыццё павінна быць даху. Вось яно першае, і вось яно страпілы гэта, ці як яны называюцца, правда, бэлькі і страпілы. Так, ось. І зараз дах неяк будзе. А, не дах. Зараз будзе у нас дастаўка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як жа ж камера кепска выглядае ўсё ж такі ў гэтай гульні. Гэта горшая камера ў сваім жыцці, якую я бачу. Так, ага, два пакункі, якія ў нас засталіся, іх трэба зараз будзе кудысьці паднесці. Ага, на сам дах я бачу там з левага боку. Магчыма, ўжо таксама заўважылі гэта. Ось яно першае месца, так, і другі пакуночак у нас. Проба нейкая, правда? Так, нейкія пробы сюды. І вось сюды. Гэта для коміну, магчыма. Не, цеплаізаляцыя, вось яно што. Теплоізоляція, па-першае, типу мінеральная вата, ці як ён там, шкло вата, а другое гэта будзе параізаляцыя. Во, згадаў, як гэта называецца. Распакоўка. Ось так. Прыбраць сабе адсюль, добра. Ну, прыбіраемся. Посадить два хмызы? Давай посадим яшчэ два хмызы. Я не разумею толькі навошта мне выкарыстоўваць вось такі трак дзеля гэтага. Эй, куды ж ты зачапіў яе? Один тут. Добра, один ёсць. Давай наступны. Ну і як цяпер цябе зачапіць? Да, конечно. Ну, для гэтага ў гэтай гульні зрабілі наступнае. Можна зрабіць вось так. Вось так. А вось гэта скіпаць. Есть. Ой, дурніца. Пробачце, конечно. Так, зараз трэба будзе пакласці нам плітку, правда? Вось яна там. 3 пакункі. Гэта у нас першы. Другие абодва знаходзяцца з таго боку. Другі. І вось ён трэці. Робіць выгляд, што яна складана. Ну, ўсё ў такім выпадку, правда? Трэба прыбраць наш кран. Мы готовы? Мы готовы прымаць нашу падзяку ад заказчыка. Але толькі чаму ён выглядае нібы працаўнік моей фірмы? Ну, давай. Мы пабудавалі дом. Гэта было як у мінулы раз, памятаеце, з дарогаю, то бок гэта проста нейкі статыст. Вось.
Ну, карацей, гномы ёсць, хмызы ёсць, дах ёсць, нават машына ўжо ёсць. Хто гэта? Нават две дзеўчыны ўжо ёсць. А што табе яшчэ трэба? Слухайце, а навошта вось гэтая перагародка? Цікава выглядае гэта ўсё. Цікава, але, як на мой густ, не надта ўжо і прыгожа. Вы, канешне, прабачце, але дызайнераў у гэтай гульні... Ну... Мне, дарэчы, вось за ўсёй мапы падабаецца толькі музей. Там быў, мы яго рабілі са званіцаю, памятаеце? Ды, як яго? Замак, канешне, мінулыя эпізоды мы замку дапамагалі і будавалі ўсё гэта. І мне таксама спадабалася. Добра, гэта была адна задача, як я і планаваў, мы і зрабілі даволі хутка. Я спадзяюся, ўсё роўна вам спадабалася. Не толькі самая праца, але і музыка, якая выкарыстоўвалася ў гэтым відэа. Таму дзякую вам вялікі за прагляд, дзякую за вашыя падабайкі і падпіскі. Мы хутка бачымся ў наступных відэа і стрымах. Усім пакуль.